Вітаю всіх на моїм каналі. І зараз я маю намір показати вам мої новинки. Так, без кветок я вирішила себе не покидати. І, наглядзеўшыся шмат відэа ад іншых аматараў архідейнага свету, якія ў Дрэздзені куплялі архідэі, я таксама зрабіла нейкія пакупкі. І набыла тое-сёе проста ў інтэрнэт-крамніцах. Але хопіць разважаць, давайце лепей разглядаць гэта куды цікавей. Першая пасылка ад Лукэ. У гэтай скрынкі ляжаць расліны, запакаваныя такім чынам. Разгарнула першую, гэта быў тэтраспіс варыяцыя спецыоза. Але павернемся да яго пазнейшае. Маю ўвагу прыцягнуў кулёчак з надпісам «Гратіс». Гэта прыемная нечаканасць, таму што гэта падарунак. І што я атрымала ў якасці падарунка? Гэта гібрид паміж брасаволай туберкулата на дурыган. Паглядзеўшы ў інтэрнэце інфу аб гэтым гібрыдзе, я знайшла, што гэта гібрид афіцыйна зарэгістраваны пад назвай Рінхабрасалея Ванесса Мерлін. Але, на жаль, здымку з ім я так і не знайшла. Штучны інтэлект дае толькі апісанне гэтага гібрыда. Падарунак выглядае вельмі добра. Мае моцны новы рост. Буду чакаць кветак. Каб не марудзіць час, я распранула ўсе расліны і буду па чарзе іх паказваць. Гэта гібрид Лаелія Флава на Йонхіану. Чэсна кажучы, дубль другую для мяне. Яна ўжо была ў мяне і нават цвіла, але штосьці я зрабіла не так і позна гэта глядзела. Выратаваць расліну не здолела і вось вырашыла набыць яшчэ адну. Добрая раслінка, яшчэ ніводнага разу не цвіла. Спадзяюся, што будзе з ёй у мяне ўсё добра. Наступная прыгажуня – гібрид паміж Катлея валькіріана на набелор. Яе назва Катлея Бразіліян Евал варыяцыя цырулея. Яна сапраўдная прыгажуня, гэтая малеча. Яна знаходзіцца там у спрэсаваным мосе, а я ніколі не пакідаю расліны ў такім становішчы. Яна нумар першы на перасадку. Надалей ідзе гібрид паміж Катлеяй гаскеліаны на Катлею хардіана. Вось такі здымак я знайшла ў інтэрнэце ў якасці прыклада цвяцення. Забегая наперад, адзначу, што тут у гаршку знаходзілась дзве расліны. Мне не спадабалася, што расліна неяк хісталася, і пасля здымку распакоўкі я ўзялася за перасадку і ўжо пасля гэтага пачала мантаваць відэа. Нарэшце падышла чарга да тэтраспісу. Нічога не магу іншага дадаць, акрамя таго, што фаленопсіс у добрым стане. З ім усё ў парадку. Я задаволена ім на 100%. І апошні ідзе Катлея фурбізія. Варыяцыя Розада Каліман. Гэта расліна выклікае ў мяне пытанне, таму што яна заяўлена як гатовая да цвяцення,
але, на маю думку, яна для гэтага занадта малая. Справа ў тым, што я маю ў форбізе звычайную, і гэта зусім не такі гном, як гэта. Тут у гаршку 100% сядзіць некалькі раслін, кусцік пышны, але цвесці яму яшчэ не час. Я паказала мае навінкі ад Луке, і далей нас чакае яшчэ адна скрыня з архідэямі ад Orchids and More. Тут іншы спосаб упакоўкі. Кожная фірма гэта робіць неяк інакш. Вось я дастала ўсе архідэі. У гэтай замове іх усяго 3. Першая гэта Триас диксіфлора або бульбафілум диксіфлора. Ён знаходзіцца на блоцы і будзе надалей расці ў мяне такім чынам. Добрая расліна. Мае новыя росты, карані. Спадзяюся пабачыць ягоныя кветкі ў хуткім часе. Я даўно яго ўжо жадала і вось набыла. А гэта гібрид паміж Котлея бікалор на Дармініану. Таксама вельмі жадала мець гэты гібрид, доўгі час прыглядалася і вось вырашыла набыць. Але тут мяне чакае непрыемная нечаканасць. Не такая ўжо і нечаканасць. Гэта адбываецца даволі часта, а маё вока добра натрэніравана на гэтыя сюрпрызы ў якасці пальмавай шчытоўкі. Вось гэта мярзота. І не глядзячы на тое, што расліны апрацаваны супраць шкоднікаў, я зараз гэта буду рабіць, але не факт, што яны поўнасцю загінуць. Гавару пра шчытоўку. Гэтая істота вельмі жывучая, і барацьба з ёй вельмі складаная. І апошняя Котлея – гэта баврігіана. Звычайная типавая форма. Добрая, дарослая, ужо цвяла раней, усё ў яе добра і караней поўны горшык. Таксама жадала ён набыць. У мяне ёсць рулейная форма, але, чэсна кажучы, мне больш падабаюцца не бледна-блакітныя кветкі, а больш цёмныя і насычаныя. Вось і ўсё, што я жадала паказаць. Гэта было ўсё, што я атрымала ў 2 замовах. Дзякую ўсім за прогляд і добрага развіцця і цвяцення ўсім вашым кветкам. Глядзіце мае шорсы, менавіта ў іх я выкладаю, як квітнуць мае архідэі. Да пабачэння!